Акіслення альдэгіду гідраксідам медзі-2. Абсталяванне і рэактывы. Штатыў для прабірак, прабіркі, трымальнік для прабірак, спіртоўка, запалкі, водныя растворы, фармальдэгіду, меднага купарвасу і шчолачы. Выкарыстоўваем растворы гідраксіду натрыю. Абавязкова выконвайце правілы бяспечных паводзін. Акісленне альдэгіду гідраксідам медзі-2. Для атрымання асадку гідраксіду медзі-2 у прабірку наліваем 2 кубічныя сантыметры раствору гідраксіду натрыю. Затым дадаем крыху раствору сульфату медзі-2. У выніку рэакцыі назіраем выпаданне блакітнага асадку гідраксіду медзі-2. Да атрыманай сумесі праліваем раствор альдэгіду. Нагрэем змесціва прабіркі з дапамогай спіртоўкі. У выніку рэакцыі назіраем утварэнне жоўтага асадку, які затым становіцца чырвоным. Растлумачце з'явы, якія вы назіралі. Напішыце ўраўненне рэакцыі, што працякаюць.